смолоку никто ніколі не даведаўся, калі мне 8 гадоў таму не придумали зносить. Тоже калі придумали зносить, мясцовые жыхары сказали, ну як так, нас тут 2000 человек живе, мы 2000 дрэваў посадили, правда, четвертым поколением у гэтых домах, ну, нельга зносить. Даже пачаў рабіць всякие классные штуки, например, вось гэты пераход, яны параўноўвалі, глядзіце, с Abbey Road to Beatles, видите, вот такие фотощищи тут робили смешно, да? А потом те ж мясцовые мне скинули фотку самого Михаила Смоловского, вот видите, архітэктар, ад якога Смалука, да? Ось, ну і ўвогуле з'явілася, ведаеце, добрая нагода вывучыць, чаму гэты квартал, што гэты квартал. Чаму он ўвогуле ўтварыўся? Справа ў тым, што калі была вайна, горад вельмі моцна бомбілі, і тут быў да вайны прыватны сектар, і ён проста выгарэў, да, вось літаральна, глядзіце, вось такія галавешкі ў нас пазаставаліся, правда, таму ў цэнтры горада з'явілася магчымасць будаваць штосьці ўжо цалкам новае. Другая была гісторыя ў тым, што з'явілася магчымасць у цэнтры горада пабудаваць нешта комплексам, правда, бо Смалоўка гэта у нас 40 дамоў, 39 з якіх захаваліся да нашага часу. Прычым на дробязі, вы глядзіце, вось там 2 дома стаяць, бачыце, вуглавыя, з таго боку 2 дома, вось яны, калі ласка, новенькія ў 1948. Потым гісторыя у нас пра то, што будавалася ўсё гэта палоннымі немцамі і будавалася ўсё гэта, дарэчы, з дарэвалюцыйнай цэглы, часткова, таму народ тут, калі раўняе сцены, это вот такі вось квест, калі у цябе ўся калекцыя цэглы дарэвалюцыйнага Мінска ляжыць у тваіх сценах. Вось, адзін мінус гэтых дамоў, яны класныя, яны 8-кватэрныя, іх тут усяго 3 тыпа, все здорова, але ў гэтых дамоў ёсць адзін мінус. Колькі яны будаваліся толькі на 50 гадоў, то па тагачасных нарматывах ім не абавязкова былі патрэбныя бетонныя падлогі. І падлогі ў гэтых усіх дамоў, да, ну, разумееце, перакрыцце, да, паміж першым і другім паветам, яно драўлянае. І самі разумееце, это рэальная праблема. 70 гадоў, ну трэба, як ты яго не фарбуй, яно ўсё адно будзе парахнець, правда, бо гэта арганіка. І з гэтай штукай вельмі складана нешта зрабіць, таму што па факту табе трэба выселіць жыхароў, выселіць іх разам з рэчамі, вот просто выцесаць усё внутры дома і заново рабіць там усё, пачынаючы ад сцяжак, скончваючы камунікацыямі, і это вельмі дорага і нашмат прасцей проста знесці гэта дома, нават копію яго пабудаваць і караці кашы. Пытанне Смалоўкі, што з ёй рабіць? Ну, насамрэч не закрыта, таму што немагчымасць дарабіць рамонт, ператворыць калі-небудзь гэты будынкі ў аварыйнай, і вот да. Адзінае, што з цікавага, смешнага я бачу, гэта прапанову студэнтаў, архітэктараў ўсё-такі рассяліць Смалоўку, і адрэстаўраваўшы гэтыя дамы, да, уже зрабіўшы гэтыя бетонныя падлогі, ператварыць Смалоўку такі агромны квартал Дыснейленд па савецкім перыядзе. Ленінаў там панаставіць, сталовак панаадкрываць, вось гэтыя апараты з газіроўкай са стаканамі паставіць. Вось, ну і карацей, кажучы, зрабіць такі тэматычны парк па Савецкім Саюзе, ну, паглядзім, што тут будзе.